Добры дзень. Сёння я хацеў бы вам распавесці гісторыю аднаго напаўзабытага твора, які быў напісаны і апублікаваны ўпершыню на старонках месячніка літаратуры, культуры і грамадскага жыцця «Крывіч» у 1923 годзе. Аўтар гэтай аповесці «Лабірынты» выдатны пісьменнік, публіцыст, гісторык і мовазнаўца Вацлаў Ластоўскі. Вацлаў Ластоўскі запаліўся знайсці тую Беларусь, сваю крывію, якая не ляжыць на паверхні, а таму для большасці была схавана. Аб'ектам для сваіх пошукаў экспедыцыі ён абраў сівагорбы Полацак. Сярод муроў старасветчыны яму ўдалося адшукаць масіўныя дзверы, уваход у таямнічыя сутарэнні полацкіх лабірынтаў, дзе стагоддзямі захоўваюцца духоўныя скарбы, здабыткі нашай цывілізацыі. Вацлаў Ластоўскі любіў наведваць Полацак. Гэта было зручна надвячоркам сесці ў Вільню цягнік, а раніцай ужо крочыць па вуліцах гасціннага Полацка. У адзін з такіх прыездаў пісьменнік пазнаёміўся з гуртком полацкіх аматараў старасветчыны. За вясёлым самаварам разважалі пра высокую культуру, што некалі перажылі нашыя продкі, дыскутавалі аб старадаўніх яцвягах, задумваліся над далейшым лёсам Сафійскага сабору. На двары пачатак мінулага сталецця. Ластоўскі не здагадваўся, што гутарка з калегамі археалагічнага гуртка прынясе яму славу містыкаў беларускай літаратуры 20-го стагоддзя. Тым часам да Ластоўска нахінуўся адзін маўклівы і сівавусы старац, якога палачане між сабой называлі падземнік, падземны чалавек. З ягоных словаў пісьменнік зразумеў, што гара, якая завецца верхні замак, насыпная. За магілай невядомага валадара ёсць склады з багаццямі вялікімі. Кажуць, у абход абшырнай грабніцы направа ёсць мураваны праход, крокаў 60 даўжыні, і праз яго уваходзяцца ў сховы са старымі кнігамі. Зложаны кнігі у каваных серабром скрынях, усярэдзіне абітых скураю. З гэтай кніжкай пракавечны ёсць ход у скарбец. Тэму лёхаў падтрымаў і гаспадар кватэры нехта Іван Іванович. Ён удакладніў, што знакамітая полацкая бібліятэка, якую марна шукаў маскоўскі цар Іван Жахлівы, аднойчы была добра схавана ігуменам Бельчыцкага манастыра. Маўляў, перад аблогай горада маскоўскім войскам слуга Божы злажыў усе манастырскія скарбы і кнігі, паплыў низ Дзвіны, каб захаваць гэта ўсё ў падзямеллях верхняга замка. Гэтая гісторыя прымусіла Вацлава задумацца. Напраўду, захаваліся ж летапісы наўгародскія, пскоўскія, ёсць летапіс маскоўскі ды смаленскі, аднак звесткі пра полацкі летапіс, што пачынаў складацца ў 12 стагоддзі, абарваліся недзе ў 1579 годзе падчас ваеннай кампаніі Стэфана Баторыя, які вызваліў Полацак ад іншаземцаў. Ці паспеў цар Іван Жахлівы адшукаць полацкі летапіс ды самаволам вывесці яго з беларускай зямлі? Вацлаў Ластоўскі разглядаў і гэтую версію, аднак ягоныя калегі з археалагічнага таварыства запэўнівалі, што рускі цар гэтага не здолеў зрабіць. Праваслаўныя святары надзейна захоўвалі свае святыні ды каштоўнасці. Такім чынам, паданні аб лёхах, а таксама аб дзівах, схаваных у іх, выглядаюць праўдападобна.
Гэтая гісторыя Вацлава Ластоўскага вельмі ўразіла. Засынаючы, у адным з полацкіх гатэляў у фантазіі гісторыка і пісьменніка пачаў расці стылёвы горад з аграмаднымі дзіўнымі будоўлямі. У пошуках складоў з вялікімі багаццямі праходзіць дзяцінства многіх жыхароў Полацка. Адны шукаюць старажытную зброю, другія манаскія скарбы. Больш адукаваныя шукаюць полацкі летапіс. Полацак у 21 стагоддзі ўжо не такі, якім быў 10 вякоў таму. Гісторыя моцна змяніла ягонае аблічча. Шматлікія войны ды паморы неаднаразова спусташалі гэтую зямлю. Аднак легенды пра скарбы, схаваныя дзесьці ў полацкіх лёхах, да сёння не даюць спакою авантурыстам рознага веку. Справа ў тым, што я ўжо знаёма, так скажем, з палачанамі ўжо цягам 20 гадоў. І я сустракала на працягу гэтых 20 гадоў, сустракала у якасці, так скажем, жыхаркі Полацка, сустракала людзей рознага веку, і вельмі старых, і сярэдняга веку, і падлеткаў. У кожнага з іх было сваё ўяўленне пра полацкія лёхі, але кожны расказваў пра тое, што яны ёсць, кожны верыў у тое, што яны ёсць. Не проста думаюць пра тое, што яны ёсць, вераць у тое, што яны ёсць, але шукаюць гэтыя лёхі. Кожны распытвае другога, ці бачыў, ці чуў і што ведае. Асабліва актыўна цікавяцца полацкімі лёхамі тыя, хто жыве альбо ў раёне Спасаўскага манастыра, альбо ў раёне Софійскага сабора і кадэцкага корпуса, езуіцкага калегіума. Апошняя хваля цікаўнасці да полацкіх лёхаў узрасла пасля таго, як выдатныя помнікі архітэктуры, якія дзесяцігоддзямі заставаліся без дагляду, памалу пачалі вяртацца з нябыту. Перад гісторыкамі архітэктуры, археолагамі ды рэстаўратарамі паўстала складаная задача захаваць, вярнуць запусцення нацыянальнай святыні, лепшыя ўзоры старасветскага дойлідства, Софійскі сабор, Спасо-Ефрасіімскі манастыр. Дайшла чарга і да кадэцкага корпуса, колішняя калегіума езуітаў, у якім цяпер месціцца гістарычны факультэт дзяржаўнага полацкага універсітэта. Нечаканай знаходкай на тэрыторыі універсітэта стала старажытная сістэма дрэнажу, якую заклалі ў 18 стагоддзі езуіты. Выяўленае цаглянае збудаванне абудзіла цікаўнасць месцічаў. Чуткі, што будаўнічай кампаніі ўдалося выявіць падземны ход, імгненна разышліся па гораду. Калі аднаўлялся будынкі езуіцкага калегіума былога, акадэміі, тут праводзіліся пракладка цеплатрасы. І вось літаральна на тым месцы, дзе мы зараз з вами стаім, была ўскрыта дрэнажная сістэма. То есть это адзін з дрэнажоў, якіх тут цэлая сістэма вакол корпуса, на ім было ўскрыта. Асаблівасць яго была ў тым, што ён абсалютна цэлы. То есть захаваўся у тым выглядзе, в якім быў пабудаваны. І, в прынцыпе, ён абсалютна функцыянальны. Ён выконвае сваю функцыю зараз. То есть адвод ліўнёвых вод праз яго ажыццяўляецца. Вышыня калектара метр. То есть пры жаданні хлопец альбо дзяўчына так гадоў до 10-11 па ім можа прайсціць. І вось тут трапляем зноў ж таки ў такую пастку. У палачан бытуе меркаванне, што нібыта сапраўды падземныя хады скрозь вакол кадэцкага корпуса яны былі пракладзены. І вот тут многія блытаюць дрэнаж і падземны ход, потому што дрэнаж гэта некалькі іншых збудаванні, то есть тое, што мы знайшлі. Ёсць людзі, старажылы, якія да таго, как узрывалі Мікалаеўскі сабор, у дзяцінстве, і нават не ў дзяцінстве, а ў падлеткавым узросце хадзілі па гэтым хадах. Яны апісаны, дастаткова супадзенне ёсць у апісаннях, то есть тут можам казаць пра тое, што гэта сведчанне не аднаго чалавека.
Вот, и все сходятся на тым, што яны дастаткова вялікія, то есть высокія, і каб можна было прайсці ў поўны рост. Такім чынам, дрэнажная сістэма, галоўная функцыя якой асушэння глебы, не мае нічога агульнага з лёхамі, якія нібыта залягаюць на значна большай глыбіні. На гісторыі о падземных ходах багатыя ўсе беларускія мястэчкі, вядомыя з часоў сярэднявечча, аднак паданні аб полацкіх лёхах пераўзышлі сваю папулярнасцю гісторыі падзямелляў усіх гарадоў. З вуснаў апавядальнікаў часам сыходзяць і такія словазлучэнні, як полацкія лабірынты, што ў першую чаргу можна растлумачыць вяртаннем з паўвекавога небыцця фантастычнай аповесці Вацлава Ластоўскага «Лабірынты». У творы гэтае слова набыло сімвалічны сэнс, які звыклую для разумення прастору багатых на скарбы падзямелляў узносіць да маштабу сусветнай міфалогіі. Тэрміналогія полацкіх лёхаў узбагацілася толькі на адно слова іншаземнага паходжання – лабірынты. Аднак гэта дастаткова, каб пра полацкую таямніцу загаварылі ўжо не простыя шукальнікі скарбаў, а навукоўцы і даследчыкі, найперш літаратуразнаўцы, гісторыкі і нават археолагі. Няўжо і яны падаліся чароўнасці гэтых легендаў? У археолагів даследує культурний слой, культурний пласт. А який культурний пласт буде у підземеллях, я, щиро кажучи, не ведаю. І як з ним правильно поступати, як його дослідувати. Тобто, у даденому випадку повинна бути зацікавленість у людей, які ще до того ж навиків археологів мають навик, скажімо, горної справи, да? Можна спеціальне обсталювання. Покольки у нас зовсім інша специфіка. Ми зараз сидимо на місці розкопу, ми бачимо, в якій отношенні ми працюємо. І зв'язати це з некими підземними комунікаціями ніяк не вимушає. Тобто, це романтика зовсім іншого кшталту. Звісно, як певності, як історика, мене це цікавить. Але займатися цим професійно, досліджувати їх професійно, я щиро кажу, що на себе таку відказність би не взяв. Мы правядзем журналісцкае даследаванне, якое пачнем з аналізу рукапісаў палачаніна Івана Дэніса, які ў перыяд з 1919 па 20 год у складзе адмысловай камісіі удзельнічаў у пошуках падземнага ходу. Прычына гэтых пошукаў была надзвычай простая. Неабходна было высветліць, якім чынам польскія шпегі так хутка перадавалі звесткі праз лінію фронту, якой на той момант былі сінія воды заходняй Двіны. Аднак, каб не забягаць наперад, пачнем з драматычных падзеяў савецка-польскай вайны. У лютым 1919 года польская армія на чале з Юзефам Пілсудскім разгарнула наступленне супраць чырвонай арміі, якая адступала на тэрыторыі сённяшняй Беларусі. Польскія атрады занялі Пінск, Вільню, Баранавічы і Навагрудак. У ліпені ім скарыліся Мінск і Бабруйск. Восенню палякі занялі левабярэжную частку Полацка і Полачыны. Пачалася аблога горада, якая расцягнулася амаль на 10 месяцаў. Горад з абедзвюх бакоў несупынна падвяргаўся абстрэлам. Неўзабаве пасля ўдалых наступаў чырвонай арміі пад камандаваннем генерала Міхаіла Тухачэўскага пачалося масавае адступленне польскіх атрадаў. Як узгадвае ў сваіх успамінах пачэсны грамадзянін Полацка, краязнавец Іван Дэніс, у горадзе на той час кватараваў асобы аддзел 15-й арміі. Аддзел быў зацікаўлены, якім чынам польскія шпіёны у часы аблогі горада хутка перадавалі інфармацыю польскаму камандаванню. Адна з гіпотэз быў задзейнічаны падземны ход пад Двіною, пра які ў насельніцтва горада хадзіла шмат легенд.
Менавіта асобы аддзел быў ініцыятарам стварэння камісіі па выяўленню магчымых падземных хадоў, што звязвалі сабой два берагі заходняй Двіны. У склад камісіі ўвайшлі супрацоўнікі аддзела, а таксама некалькі чалавек, што займаліся аховай помнікаў старасветчыны і мастацтва ў Полацку. У распараджэнні камісіі быў выдзелены цэлы ўзвод сапёраў. Былі даследаваны скляпенні ўсіх цэркваў і званіц на могілках, сутарэнні манастыроў на абодвух берагах Двіны. Прастукваліся сцены і кожнае месца, што выдавала глухі гук. Дзяблі кіркамі і ламамі выконвалі раскопы грунта ў шэрагу скляпенняў, дзе ўзнікала падазрэнне ў чальцоў камісіі. Пошукі прывялі да сутарэнняў запусцелага Мікалаеўскага сабора, колішняга касцёла святога Стэфана, які быў асвечаны езуітамі ў 1745 годзе. Уваход у падзямелля некалі быў закладзены цэглай, дзе віднеўся пралом, праз які, пры жаданні, мог свабодна прайсці дарослы чалавек. Ён знаходзіўся акурат пад дзвярыма сабора, якія глядзелі на поўдзень у бок заходняй Двіны. Сцены лёхаў былі выкладзеныя цэглаю, гэтак жа, як і арачныя сутарэнні, у якіх у некаторых месцах былі зробленыя квадратныя люкі, закладзеныя дошкамі. У правым баку лёхаў, калі ісці проста да Двіны, мелася бакавая цагляная труба, што выходзіла вышэй над узроўнем падлогі. Яна была заплыўшая пяском і зямлёю. Было вырашана правесці раскоп завала і рухацца па гэтаму бакавому падземнаму рукаву. Аднак па меры прасоўвання наперад сапёрнай брыгадзе неаднаразова прыходзілася ачышчаць сабе дарогу ад завалаў. Неўзабаве ход завершыўся і перайшоў у вузенькі, абкладзены цэглай, праход, які быў скіраваны далей пад зямлю. Пасля нядоўгіх ваганняў пачаўся спуск і ў яго. Матэрыялы, што ўдалося сабраць падчас пошукаў, камісія даручыла Івану Дэнісу, які мусіў прывесці іх на кансультацыю вядомаму гісторыку Віцебскага края Аляксею Парфёновичу Сапунову. Выслухаўшы маю інфармацыю і разгледзеўшы чарцёж, ён сказаў, што такія ж збудаванні маюцца ў Віцебску на Успенскай гары, дзе знаходзіцца Успенскі сабор і семінарыя. Сапунов меў рацыю, што пад лёхамі трэба разумець асушальную сістэму, дрэнаж. Гэтыя каналы былі накіраваныя з захада на ўсход і асушалі ўсю плошчу забудовы, кадэцкі корпус з усімі ягонымі будынкамі і флігеля вакол плошчы. Пошукі выявілі, што ніякага падземнага хода пад Двіну няма, гэтак жа, як і хода з-пад Мікалаеўскага сабору да ракі Струнь, пра што хадзілі некаторыя легенды. Пра вынікі кансультацыі з гісторыкам Сапуновым Іван Дэніс далажыў полацкай камісіі, якая прыняла рашэнне спыніць далейшыя пошукі. Пагатоў амаль усе пагадзіліся, што польскія шпіёны для перадачы сваіх паведамленняў маглі выкарыстоўваць тэлефонны кабель, які быў перакінуты праз Двіну і пры адступленні чырвонай арміі не быў своечасова ліквідаваны. Так былі завершаны бадай адзіныя ў гісторыі Полацка афіцыйныя спробы адшукаць сляды напаўміфічных лёхаў, што нібыта звязвалі паміж сабой два берагі заходняй Двіны. Аднак безвыніковыя пошукі, да якіх прыйшла камісія, ніякім чынам не пахавалі надзею тых мясцовых энтузіястаў, аматараў старасветчыны, што працягвалі верыць у існаванне незлічоных скарбаў, нібыта схаваных манаскім ордэнам езуітаў.
З рукапісаў Івана Дэніса, якія захоўваюцца ў фондах нацыянальнага полацкага гісторыка-культурнага музея-запаведніка, можна даведацца, што камісіяй былі адшуканы дрэнажныя сістэмы не толькі на тэрыторыі колішняга кадэцкага корпуса і сабора святога Мікалая. У Задзвінні, у дворыку Барысаглебскага манастыра, быў знойдзены падземны канал, на сценах якога было зафіксавана шмат надпісаў, сярод якіх сустракаліся прозвішчы і імёны тых, хто даўна наведваў гэтыя лёхі. У адным з такіх рукавоў нават была знойдзена старажытная нагайка ў выглядзе спружыны са свінцовым ядром. З гутаркі з пажылымі людзьмі, што служылі ў кадэцкім корпусе, стала вядома, што кадэты з ахвотаю лазілі ў падзямеллі і хаваліся ў іх. З гэтыя прычыны дырэктар корпусу Ваулін прыняў адпаведныя захады. Пакой у скляпеннях сабора, дзе пачынаўся ўваход у лёхі, быў закладзены цэглай ды атынкаваны. Былі замураваны ды проста завалены ўсе падазроныя хады як пад самім кадэцкім корпусам, так і пад саборам. Аднак, са слоў старажылаў, з якімі меў бяседу Іван Дэніс, гэта не дапамагло. У 19 стагоддзі маладыя кадэты знаходзілі магчымасць патрапіць у лёхі, што пакінулі пасля сябе некалі адрынутыя полацкія езуіты. Паспрабуем падсумаваць. На момант пошуку патаемнага ходу, якім маглі карыстацца польскія шпегі, камісія не мела канкрэтных сведчанняў, фактаў, якія б дакладна ўказвалі на гэтае месца. Па сутнасці пошукавыя работы вяліся ўсляпую, а галоўным арыенцірам быў тузін нічым не пацверджаных гісторый, запісаных са слоў старажылаў Полацка. Як мы ўжо ведаем, ход пад Дзвіной такі застаўся паданнем. Гісторыі пра скарбы і легендарную полацкую бібліятэку, на што ў першую чаргу ўказвалі палачане, Іван Дэніс наўмысна не згадваў. Заслугай камісіі стала ўскрыццё некаторай часткі сістэмы дрэнажу, а таксама выяўленне на сценах каналаў імёнаў, пакінутых невядомымі аўтарамі. Дэніс не ўдакладняе, якую інфармацыю нясуць сабой надпісы, аднак разважае аб тым, што іх аўтарамі маглі быць навучэнцы славутага полацкага кадэцкага корпуса. Няўжо і кадэты яшчэ за 100 год да гэтых падзеяў марылі трапіць у полацкія падзямеллі, каб раскрыць іх таямніцу? Ці мелі яны поспех, калі выпраўляліся вандраваць па цьмяных лёхах старадаўняга горада? І самае галоўнае, ці валодалі яны хоць якімі-небудзь звесткамі пра полацкі летапіс? Каб адказаць на гэтыя пытанні, мы выправімся ў самы пачатак 19 стагоддзя, калі сцены езуіцкага калегіума апусцелі, а месца шкаляроў занялі выхаванцы кадэцкага корпуса. У наступных серыях дакументальнага цыкла «Лабірынты» вы даведаецеся, як бавілі вольны час юнакі кадэцкага корпусу. Мы адкажам на пытанні, хто такія езуіты, ці мелі яны дачыненне да падземных лёхаў у Полацку, якая розніца паміж падзямеллямі і крыптамі, дзе стагоддзямі спачываюць святыя.
каб не быць катамі ў мяшку, заўсёды трэба было пакідаць нейкае патаемнае выйсце, выхад. Ці ёсць падзямеллі ў гістарычным цэнтры горада Мінска. Хаця я відавоку такога не бачу, но магу адказваць за тое, што скляпенне ёсць. Таксама перад намі выступіць шчаслівы ўладальнік полацкай таямніцы, якому ўдалося выявіць уваход у падзямелле і сфотаграфаваць И яго. кирпичом в качестве тарана использовать, выбивать и проникать в эти подземные ходы. Чаму пісьменнік Вацлаў Ластоўскі называе сваю фантастычную аповесць «Лабірынты»? У нечым адпавядае той мадэлі Беларусі, якая набачылася Ластоўскаму. Беларусі в яе гістарычным развіцці, в яе гістарычным быцці. Гэта ўсё у наступных серыях «Полацкія лабірынты».